Напілося сонца са крыніц сцюдзёных, усцягнула ўвышу з іх ваду, як пар, і, узляцеўшы шпарка на праменнях тонкіх, пар зрабіўся слічнай чарадою хмар. Удаль яны памкнулі, лятуць над імі нівы ды балоты, поле, бор, лука. Але што там блішча? Ці не ты, сястрыца, ці не ты ліешся, срэбная рака? Загрымелі ў хмарах гулка прывітанні, і далёка буйны вецер іх разнёс. Рынуліся хмары да ракі радзімай і зліліся з ёю ліўнем кроплям слёз. Давно уже телом я хварею, и хвор душой, и только на тебе надея, край родный мой. В родном крае есть крыница живой воды. Там только я смогу позбыться своей нуды. Коли же им умру, загину, не жалюсь я, не будешь тяжкая ты сыну своему земля. Там хоть у глине, хоть у бруде, там под землей найдут мои слабые груди себе спокой. Краю мой родный, як викляти Богом, стільки ти зносиш недолі, хмари, болоти над збожжем убогим, ветер гуляє на волі. Поруч розкидались родные вёски, жалем стискаются груди. Бедные хатки, тополі, березки, всюди понурые люди. Шмат што зрабілі іх чорныя руки, вынесли моцныя спины, шмат іх прымусілі выцерпець мукі, пушчы, разлогі, нізіны. Кинь толькі вокам да гэтага люду, сціснецца сэрца ад болю. Столькі пабачыш ты гора ўсюды, столькі нуды без патолі. В гутарках, казках аб шчасці, аб згодзе сэрца навін не пачуе. Сціснула гора дыханне ў народзе, гора усюды пануе. Хваляй шырокай разлілася, як мора, родны наш край затапіла. Браця, ці зможам грамадская гора? Браця, ці хваце нам сілы? Это вершик трошки с таким подтекстом гумористичным, чуть-чуть, але это, в этом тонкость поэта. Я больный, бескрыдваты поэт, помню раз позабыл свое гора, это суда зрабіў ваш привет. Я больный, бескрыдваты поэт, мо жыцця майго верш ужо спет, дык няхай вам хоць песня гавора, як больны, бескрыдваты поэт на хвіліну забыў сваё гора. І яшчэ адзін верш, вельмі пяшчотны, вельмі глыбокі, які раскрывае душу Максима. Калі ласка, ужо пора мне дадому збірацца. Ужо пора мне дадому збірацца. Вечар позны, а час не стаіць. Ах, калі б ты магла здагадацца, як не хочацца мне ўхадзіць. Там на вуліцы ні сівер, ні бура, там адно толькі мрок, самата. Але як я маркотна панура да свайго пацягнуўся кута. Думкі нудныя зноў закружацца, сэрца чулае зноў забаліць. Ах,
Калі б ты могла здагадацца, як не хочацца мне ўхадзіць. Тэрцыны. Ёсць чары ў забытым старадаўнім. Прыемна нам сталецця ў пыл страхнуць і жыць мінулым гэткім мудрым, слаўным. Мы любім час далёкі ўспамянуць. Мы сквапна цягнемся к старым паэтам, каб хоць душой у прошлым патануць. Таму вярнуўся я к рандо, санетам, і бліснуў ярка верш пануры мой, як месяц зіхаціць адбітым светам, так вершы зяюць даўняю красой. Гэты трыялет таксама трошкі з такім лёгкім падтэкстам. Не трэба яго ўспрымаць абсалютна прамалінейна, а Богданович з такім трошкі гумарам да сябе адносіцца. Вось паслухайце. Мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Чаму ж нядобры час прынёс мне доўгае расстанне з вамі? Я пабляднеў ад горкіх слёз. І трыялет пачаў словамі. Мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Паўтор аднаго слова. Узор прыгожы пекных зор гарыць у цемні небасхіла. Вадабалот, стаўкоў, азёр яго ў глыбі сваёй адбіла, і гімн спявае жаба ў хор красе, который з'явіла гразь луж. Напоўніць мгла прастор, і ўстане з іх гарашчы міла ўзор. І сонца дальш клянуць, што скрыла луж зоры днём. І чуе бор, і чуе поле крэхат хілы, ды жаб не ўчуць вышэй за гор, там, дзе чыясь рука зрабіла ўзор. Паміж пяскоў егіпецкай зямлі над хвалямі сінеючага ніла ужо колькі тысяч год стаіць магіла. У гаршку насення жменю там знайшлі. Хоць зернейкі засохшымі былі, усё ж такі жыццёвая іх сіла збудзілася і буйна ўскаласіла парой вясенняй збожжа на раллі. Вось сімвал твой, забыты краю родны, зварушаны нарэшце дух народны, і верою бясплодна не засне. А ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магутна гучна мкне, здалеўшы з глебы на прастор прабіцца. У Вільні ліхтарняў свет у сіняй вышыне, вітрынамі зіяючыя крамы, кавярні, мора вывесак, як плямы, анонсы, плакаты на сцяне, кіпіць натоўп на жорсткіх вулак дне, снуюць хлапцы, суючыя рэкламы, разносчыкі крычаць ля кожнай брамы, грук, гоман, гул, усё ракой імкне, а дальш за радам кас, лямбардаў, банкаў, агні вакзала, павадка фурманкаў, віры людзей, сіпяшчы паравоз, зялёны семафор, пакгау, склады, заводаў коміны пад цьмой нябёс. О, горада чароўныя прынады! Дзівосны верш, калі ласка. Калі дазволіце, я пару слоў Так, скажу. конечно. Значыць, Максім Богданович
сцвярджаў ідэю сваёй творчасцю, што хараство, краса, з'яўляецца сама па сабе каштоўнасцю. Эта вельмі важная ідэя праходзіць праз усю яго творчасць. І вось тут перад касцёлам Ганны это дзівосная архітэктура гатычная. І кожны веруючы чалавек успрымае гэта як вобраз духа, вобраз яго рэлігіі, веры, вспамінае пра Хрыста. А Богданович сцвярджае, што хараство настолькі высокае, што сузіранне самога хараства лечыць душу чалавека. І от у гэтым сэнсе напісаны гэты верш «Касцёл святой Ганны». Каб залячыць у сэрцы раны, забыць пра долі цяжкі глум, прыйдзіце да касцёла Ганны, там знікнуць сцені цяжкіх дум. Як лёгка да гары, як красна узносіць вежы ён свае, і зары стройны ў небе ясна, і зломам дзіўным устае. А вастрыя іх так высока, так тонка ў вышу неба тнуць, што міг, і ўжо, здаецца, воку, яны ў паветра палятуць. Як быццам з грубаю зямлёю растаўся стройны лёгкі гмах, і вось, чаруючы красою, вступае на блакітны шлях. Глядзіш, і ціхнуць сэрца раны, і забываеш долі глум. Прыйдзіце да касцёла Ганны, там знікне горыч цяжкіх дум. А яшчэ ёсць адзін верш, называецца «Завіруха». Як Максим Богданович, як гарадскі паэт, паказвае завіруху ў горадзе. Тут звярніце ўвагу на алітэрацыі. Вялікі паэт, калі ён выражае эстэтычную думку, ідэю сваю, ён таксама слоўна падбірае такія словы, якія звіняць, якія між сабой карэспандуюцца. І вот звярніце ўвагу ў гэтым вершы. У бубны дахаў вецер б'е, грыміць па ім, звініць, пяе, і спеў ліецца ўсё мацней, гулянку справіў пан Падвей. У бубны дахаў вецер б'е, грыміць па ім, звініць, пяе, вскіпела снежнае віно, і белай пенай мкне яно. У бубны дахаў вецер б'е, грыміць па ім, звініць, пяе, па вулках вее дзікі хмель, гудзіць сп'янелая мяцель. У бубны дахаў вецер б'е, грыміць па ім, звініць, пяе. Вось это Б, М, Р, Д, Б. Вот падабраныя словы, якія музыкай з'яўляюцца самым верш, яны музыка, яна гучыць як песня. Апокрыф. Ад Максіма Кніжніка пачатак. І калі скончылася 7000 год ад стварэння свету, Христос ізноў зышоў на зямлю і хадзіў па ёй, каб споўнілася тое, аб чым сведчылі прарокі. І хадзіў ён па ўсім забраным краі, і па Занёманшчыне, і па Задзвіншчыне, і па Бярэзінскай зямлі. І разам з ім святы Пётра і святы Юр'я. Але ніхто з людзей не пазнаваў яго. Бо ішлі яны босымі нагамі, з непакрытымі галовамі, і былі адзетыя у белы кужель ды суконныя світкі. А не таго спадзяваліся людзі. Таму ніхто не ўзяў увагі на іх, калі ў часе жніва праходзілі між працуючых людзей. Толькі музыка, которому цяпер не было чаго рабіць, падышоў да іх і сказаў: «Сорамна мне, бо сягоння дзень працы, і ўсе клапоцяцца каля зямлі, адзін я, нікчэмны чалавек». І сказаў яму Христос:
Не смуціся ў сэрцы сваім. Ці ж не твае песні спяваюць і не цяпер у часе жніва. Таму не схіляй нізка галавы свае і не хавай аблічча ад вачэй людскіх. Бо няма праўды ў тым, который кажа, што ты лішні на зямлі. Запраўды кажу я табе, надыдзе яму гадзіна горычы, і чым ён разважыць тугу сваю, апроч песні твае. Як у дзень смутку, таксама ў дзень радасці ён прызаве цябе. І, навучаючы яго, казаў: пад песні кладуць чалавека ў калыску і за спевамі ж апушчаюць у магілу яго. Штодзённымі клопатамі поўніцца жыццё людское. А калі зварухнецца душа чалавека, толькі песня здолее спатоліць яе. Шануйма ж песні свае. Бо спяваюць нават і жабы ў багне, а ці ж не лепшыя будзеце вы за іх? Так навучаў Христос музыку. Але Пётра, пачуўшы словы яго, сказаў: вучыцелю, у гэтай краіне ёсць людзі, которым няма чаго есці. Ці ж не сціснецца ад сораму сэрца таго чалавека, который, шукаючы скарынкі хлеба, прыйдзе з песняй да іх? У адпаведнасці яму сказаў Христос: так, жыццё гэтых людзей цяжкое, беднае і прыгнечанае. Чаму ж ты хочаш яшчэ пазбавіць іх красы? Мала дадзена ім. Няўжо ж трэба, каб было яшчэ менш? І, абярнуўшы аблічча сваё да музыкі, папытаўся: калі пяюць песні ў вас? Музыка адказаў: пяют на каляды, на запускі, на Вялікдзень, на Тройцу, на Яна Купалу, Пятроўкі, на зажынках і дажынках, пяют на радзінах і хрэсьбінах, пяют дзіцё калыхаючы, і самі дзеці пяють гуляючы, пяют на ігрышчах і вяселлях, і на халтурах, і ў бяседзе, і пры працы, і на вайну ідучы, і ва ўсялякай іншай прыгодзе. Увесь час, круглы год пяють. І мовіў Христос Пятру: ты, шкадуючы галодных людзей, асудзіў песню, але ж самі галодныя не асудзілі яе. Жывая яшчэ душа у народзе гэтым. Тады ізноў сказаў Пётр: няхай жа ў песнях будзе справа для душы, няхай будуць думкі добрыя і навучаючыя, каб апроч красы быў у іх і спажытак чалавеку. І адказаў яму Христос: няма красы без спажытку, бо сама краса і ёсць той спажытак для душы. І, навучаючы іх, мовіў: агляніцеся навокал, ці ж не ніва калыхаецца каля вас? Цяжка, каля яе працаваў гаспадар. І вось бачыць, паміж збожжа ўзраслі васількі. І сказаў ён у сэрцы сваім: хлеб адбіраюць у мяне гэтыя сінія кветкі, бо паўнаважкія каласы маглі б узрасці тут замеж васількоў. Але яшчэ змаляцца, краса іх прыйшлася мне да душы, і таму я не вырву з каранём іх і не выпаленю, як усялякае благое зелле. Няхай растуць і радуюць, як у маленстве, сэрца маё. Так казаў сабе гаспадар у сэрцы сваім. І не падняў ён рукі на васількі. Я ж кажу вам, добра быць коласам, але шчаслівы той, каму дадзена быць васільком. Бо навошта каласы, калі няма васількоў? І кажучы так, пачуў ён песню жнеек і прамовіў: слухайце, што кажуць словы гэтай песні. Яе складалі людзі, якія ведаюць, чаго варты хлеб. Яны ж пачулі,
што словы той песні кажуць: няма лепш цвяточка над Васілёчка. І далей ужо моўчкі ішлі яны. І босыя ногі Хрыста пакідалі на цёплым мяккім пылу дарогі сляды. Але гора вам, людзі, бо даўно ўжо затапталі вы іх. Аман. Гэты апошні верш напісаны перад смерцю, вельмі просты. І я вам скажу, мяне асабіста ён уражвае сваёй глыбінёй простых думак. Я паехаў у Ялту, быў каля таго месца, дзе быў гэты Белы дом, прайшоў гэты шлях, па якой труна ішла да сабора, дзе яго адпявалі. Быў каля той бухты і уявіў тую сітуацыю, калі Максім адзін, май месяц, каля сіняга мора, у пустой кватэры памірае. І от ён памірае як веруючы чалавек, які зразумеў, што ён свой кароткі шлях пражыў недарма, што ён пакінуў чалавецтву, пакінуў сваім беларусам плён сваёй працы. Гэта не так, як пісаў Пушкін і Гарацый, а гэта паслухайце як. У краіне светлай, дзе я умираю, у белым доме ля сіняй бухты, я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марсіна Кухты. Апошняе слово. І от гэта адна кніга, якую ён выдаў, якую напісаў, якую тут спадарня Галіна прадставіла, і які это скарб, зрабілі яго вялікім на ўсю гісторыю. Ён вялікі для ўсяго чалавецтва. Ён перакладзены на шмат моў. У зборніках перліны сусветнай лірыкі заўсёды ёсць Максім Богданович. Вось такі быў у нас паэт, пра які вы расказалі.